Салезіяне прыбылі на тэрыторыю сучаснай Беларусі ў далёкім 1921 годзе. Духоўныя сыны ксяндза Боска былі ахопленыя надзеяй на доўгую і плённую працу на новай тэрыторыі. Яны былі прасякнуты любоўю да Бога, любоўю да дзяцей і моладзі, любоўю да гэтай новай, пакуль невядомай зямлі. Яны марылі, будавалі святыні і араторыі, адчынялі школы, адзначалі святы і складалі віншаванні. Як і мы сёння жылі жыццём, поўным надзеі на будучыню. Дарагая салезіянская сям'я, складаючы віншаванне на працягу 2021 юбілейнага года, хочацца падзякаваць Пану Богу за дар гэтага юбілея, за кожнага сабрата, які на працягу мінулых 100 год ахвярна служыў і нёс свет Евангелія на беларускай зямлі. Яны заставілі багатую спадчыну, якая не з'яўляецца спадчынай матэрыяльнай, у выглядзе велічных святынь, араторыяў, школаў, а яны заставілі нам багатую духоўную спадчыну, досвед, прасякнуты гераізмам, ахвярнасцю і, канешне, надзеяй. Нягледзячы на шматлікія цяжкасці, харызма святога Яна Боску сёння на беларускай зямлі жывая і дзейсная, таму што мы, салезіяне, заўсёды звыкліся даручаць усё Пану Богу, запрашаючы Яго ў нашу штодзённасць. Дарагая салезіянская сям'я, маючы багаты вопыт, мы пішам сучасную гісторыю і спадзяюся, што мы робім гэта годным чынам. І сёння, калі мы адзначаем юбілей стагоддзя прысутнасці салезіянаў ксяндза Боска ў Беларусі, тым большай радасцю напаўняючы нашае сэрцы з надыходзячых святаў Божага нараджэння і новага 2022 года. Нягледзячы на нашы хваробы, на нашы клопаты, нованароджаны Христос прыходзіць у нашае жыццё, суцішае і дае надзею. Жадаю, каб у гэтым годзе мы з радасцю прынялі нованароджанага Хрыста і дазволілі Яму змяняць нашу рэчаіснасць. Няхай разам з Ім, са Хрыстом, кожны з нас убачыць новыя гарызонты і магчымасці, а ў нашых сем'ях, у нашых супольнасцях запануе любоў, узаемапавага і супакой. Са святам Божага нараджэння і з новым надыходзячым 2022 годам.